Яшчэ адна інфармацыя, нібыта ўпершыню за 22 гады 3 ліпеня не адбудзецца параду. Вельмі дзіўна, чаму, ці не хапае сродкаў, ці ёсць яшчэ нейкія іншыя прычыны. Пра гэтае пытанне, а таксама іншыя тэмы паразмаўляем з палітычным аглядальнікам Александром Класкоўскім, які ўжо цяпер з намі на сувязі. Вітаю, спадар Александр. Добрый вечер. Ці тут у справе гэтага параду, спадар Александр, 22 гады ён быў і раптам мае не адбыцца. Нечага баіцца Александр Лукашенко, ці проста не хапае грошай? Ну, гэта сапраўды вялікая загадка. Глядзіце, вядома, што грамадзяне, якія крытычна ставяцца да ўлады, у ранейшыя гады пісалі петыцыі, пратэставалі, таму што і падчас рэпетыцыяў, падчас гэтых парадаў там танкі, асфальт дратавалі аднойчы, там нават дрэва зваліў танк, здаецца, гады 3 таму. Карацей, многім не падабалася. Але гэта такія, умоўна кажучы, апазіцыйныя грамадзяне, іх і раней улада не слухала, і тым болей гэта неверагодна было б, каб яна паслухала іх цяпер. Якія яшчэ прычыны? Каранавірус, дык летась вось на 9 траўня таксама ж многія адгаворвалі праводзіць гэты парад, тады яшчэ гэта ў навінку была гэта карона, усе асабліва баяліся гэтай пандэміі, але ж высокае кіраўніцтва не паслухала. Так што і гэта прычына адпадае. Яшчэ болей, вось, глядзіце, цяпер жа фішка ўладаў, гэта хто з імі не згодны маляваць фашыстамі, ну, карацей, асядлалі яны вось гэту тэматыку другой сусветнай вайны, яны ж сябе нашчадкамі пераможцаў малююць, хоць яны рэйхстаг натуральна не бралі, але гэта выгадна, каб казырнуць, каб сказаць, што Захад не мае ніякага маральнага права тут нейкія нам патрабаванні выстаўляць, а самае галоўнае, каб намаляваць сваіх праціўнікаў вось такімі нашчадкамі Гітлера, так бы мовіць. І вось якраз гэты дзень, гэта трыбуна, здавалася б, ну, зручней не прыдумаеш. А чамусьці гэта не хочуць выкарыстоўваць. Дык вось версіі розныя. Сапраўды хтосьці кажа, што можа настолькі ўжо казна збяднела, што сродкаў не стае нават на парад. Ну, але парад пры ўсім пры тым гэта не такія ўжо астранамічныя сумы. І таму вельмі імаверным здаецца вось версія, якую ўжо некаторыя аналітыкі выказвалі, што сапраўды высокае кіраўніцтва з меркаванняў бяспекі, магчыма, вырашыла здрадзіць гэтай шматгадовай традыцыі. І ў звязку з гэтым згадваецца, што увесну, калі спаймалі гэтых так званых змоўшчыкаў, якія нібыта замах на Александра Лукашэнку рыхтавалі, дык тады ФСБ расійская падкінула якраз інфармацыю, што, маўляў, хацелі яны падчас параду здзейсніць сваю чорную справу нібыта. І можа гэта той выпадак, калі якраз высокае беларускае кіраўніцтва настолькі праніклася гэтай канспіралогіяй, што можа вырашыла, што беражонага Бог беражэ. Ну, але ці тую версію пра нейкі там загавар самое ж кіраўніцтва і спецслужбы не прыдумалі? Ну, гэта версія, я заўважу, што менавіта ФСБ казала пра, і яны ў гэтым пытанні беларускія і расійскія спецслужбоўцы між сабой не дамовіліся, і у рускіх жа парад 9 траўня яны казалі, што нібыта на 9 траўня ў Беларусі на гэты парад змоўшчыкі, там Фядута, Кастусёў і іншыя нібыта гэту змову рыхтавалі, не ведаючы, што ў траўні ў Беларусі звычайна, ну, акрамя юбілейных датаў парады гэтыя не праводзяцца. Таму гэта ўсё было высмактана з пальца, но але ж ведаеце, высокае гэта начальства, яно столькі разоў гэтыя мантры паўтарае пра гібрыдную вайну, пра тое, што ўвесь свет апалчыўся на сінявокую Беларусь, што Лукашенко ўсім так упоперак горла і гэтак далей, што, напэўна, там наверсе і самі пачынаюць у нейкай ступені верыць у імі ж прыдуманыя ўсе гэтыя міфы. Спадар Александр, давайте ўжо цяпер паслухаем жыхароў сталіцы, што яны, уласна, думаюць, чаму ўпершыню за 22 гады не адбудзецца вось гэтага параду, а потым працягнем размову. Госбюджет и так уже пошатнулся. 9 мая отстрелялись. Надо, наверное, что-то уже изменять. Уже просто не вывозят. Думаю, это правильно. Лучше потратить деньги на что-то более важное, чем вот это вот. Десятки тысяч долларов в небо, и все кричат «Ура! Ай, как здорово!».
дурачки. Ваши же деньги в небо улетят. Вместо самолетов, которые летят на бреющем полете, и мам с детьми распугивают, как было один раз, не считая того, что вылет одного боевого СУ стоит около 25 тысяч евро, а вылет вертолета 10 тысяч долларов. И это в нашей, мягко говоря, небогатой стране, да, такие деньги. А ветеранам в этом году, да? И сам не ам, и другим не дам. Было? Ну, это надо было сделать, потому что это как бы память, понимаете? А если мы свою память забываем, то мы по концовке, короче, и настоящее можем забыть, не говоря уже про будущее. Мы працягваем нашу размову. Александр Класкоўскі, палітычны глядальнік з намі на сувязі. Спадару Александр, апошняя інфармацыя ў гэтыя хвіліны праходзіць ператрус у паліттэхнолага Валерыі Касцюговай. Толькі што пра гэта стала вядома. Што гэта за сігнал? Будуць рабіць ператрусы і браць усіх, хто хоць нешта сказаў не так, як хоча прапаганда? Ну, гэтую інфармацыю я толькі ад вас чую, яна, відаць, зусім свежая, але ўвогуле, калі аналізаваць падобныя падзеі апошняга часу, то тут згадваецца тое, што у красавіку, здаецца, у адным з інтэрв'ю міністр замежных спраў Владимир Макей адкрытым тэкстам сказаў, што калі будуць узмацняцца заходнія санкцыі, то тут у Беларусі проста не стане грамадзянскай супольнасці, пра якую так клапоціцца Захад. Так што з гледзяшча ўладаў яны б'юць вось тое, што яны лічаць пятай калонай Захаду, такім чынам спадзяючыся, што заходнікам можа стане шкада, гэта ж іх людзі, і яны спыняць санкцыі. Вось такая драматычная сітуацыя. І мы бачым, што проста асфальтавым катком гэтыя рэпрэсіі, гэтыя наезды ідуць па краіне, трушчаць і апазіцыю палітычную, трушчаць і незалежныя медыі, трушчаць і структуры грамадзянскай супольнасці. Прычым тыя структуры, некаторыя з іх будаваліся гадамі. Напрыклад, таксама вось інфармацыя, якая толькі што з'явілася, інстытут Гёте будуць ужо зачыняць, і таксама праграмы акадэмічнага абмену з Нямецчынай. У Берліне, ну што могуць зрабіць? Толькі выказваць жаль з гэтай нагоды. Таксама мы даведаліся цяпер пра тое, што Беларусь выходзіць з усходняга партнёрства, але усе гэтыя дзеянні шкодзяць толькі беларусам хіба? Ну, з гледзяшча ўладаў яны даюць, так бы мовіць, наш адказ Чэмберлену. Але сапраўды гэта такія стрэлы ў нагу, таму што, дарэчы, калі згадваць пра ўсходняе партнёрства, то там грошы атрымлівалі ўсялякія дзяржаўныя структуры. І чыноўнікі ездзілі некуды вучыцца, і мясцовыя ўлады там на нейкія інфраструктурныя праекты атрымлівалі грошы. Магчыма, нават улада болей, чым грамадзянская супольнасць па лініі гэтай праграмы. Ну і калі іншыя браць таксама рэчы, гэта ж усё ішло на карысць Беларусі. Ну, але бачыце, цяпер улады закусілі цуглі, і паколькі хочацца надта адказаць, вось, насаліць неяк гэтай Еўропе, а арсенал сродкаў не надта вялікі, то або нешта раструшчыць нейкую структуру ў краіне, ну або як з мігрантамі. Вы таксама, і нашы гледачы добра ведаюць сённяшнюю сітуацыю, і амаль што адкрытым тэкстам беларускае начальство казала, што вось, раз вы, маўляў, такія кепскія, вы супраць нас санкцыі ўжываеце, дык вось, атрымліваеце, не будзем мы надто тут фильтровать ни мигрантов, ни наркотики, ни радиоактивные материалы. 30 мільёнаў долараў прыблізна, так, гэта гаворка пра тое, колькі Беларусь атрымала ад усходняга партнёрства і магла падтрымліваць яшчэ больш. Але тут пытанне не ў тым, што еўразвяз дрэнны і не хоча даць, а ў тым, што Менск не хоча браць для ўласных грамадзянаў. Таксама з'явіўся вельмі дзіўны даклад Міністэрства замежных справаў, дзе краіна па краіне паказваюць супрацоўнікі Владимира Макея, як парушаюцца правы грамадзянаў у розных месцах свету. Гэта што, жарт? Ну, ведаеце, гэта традыцыя яшчэ савецкай прапаганды. Там жа в савецкія часы, калі Захад крытыкаваў, што няма дэмакратыі, заціскаюцца правы чалавека, то класіка жанру была: а ў вас там неграў лінчуюць. Вось у гэтым грубым такім прымітыўным духу і беларуская прапаганда. А ведамствы ўсе, у тым ліку ведамства спадара Макея, яны сёння сталі фактычна прапагандысцкімі ведамствамі. Якая там замежная палітыка? Усе
хвасты спалены, увесь посуд у гэтай краме пабіты, і застаецца толькі вось у такім прапагандысцкім духу шукаць парушынку ў чужым воку, не заўважаючы бервяна ва ўласным. А такія надзеі некаторыя звязвалі з гэтым Владзімірам Макеем, і ў вышыванцы хадзіў, па-беларуску размаўляў, і гэтак далей, і гэтак далей. А яшчэ адзін момант. Камісія Савету бяспекі цяпер афіцыйна ўжо гэта падпісаў Александр Лукашенко, будзе адсочваць інфармацыю ў сродках масавай інфармацыі. То бок, атрымліваецца, будзе вызначаць, што бяспечна, а што небяспечна. Гэта і так мы маем хіба татальны кантроль у Беларусі, а гэта што? Гэта просто фармальна замацоўваецца тое, што на практыцы рабілі яшчэ са жніўня. Летась, вось, калі пачаліся пратэсты, пачалося блакаванне сайта, у прыватнасці, вось, я ж пішу матэрыялы на сайт Навіны Бай, ён быў заблакаваны яшчэ летась, здаецца, пры канцы жніўня, і, калі не памыляюся, менавіта са спасылкай на тое, што вось гэта камісія вырашыла, што матэрыялы наносяць шкоду нацыянальнай бяспецы. І дзясяткі сайтаў былі такім чынам заблакаваны, то бок гэта ўся праца дэ-факта ішла, адсутнасць вось гэтага радка ва ўказе, яна не замінала ўладам рабіць тое, што яны хацелі. Глушыць альтэрнатыўную інфармацыю, глушыць свабоднае слова, глушыць іншыя меркаванні, тыя, якія ім не падабаюцца. Ну а цяпер, бачыце, тут жа яшчэ і ўвесну цэлую нізку прынялі законаў. Фактычна ж, вось гэты, па-руску кажучы, беспредел, ён пачаўся адразу пасля выбараў у сэнсе рэпрэсій, але каб болей камфортна пачувацца і фармальна, каб можна было сказаць, мы ж паводле закону дзейнічаем. Гэта важна для выканаўцаў, каб яны нібыта адчувалі вось нейкую гармонію з заканадаўствам, хоць, натуральна, само заканадаўства драконаўскае. Падводзіцца база вось пад тыя рэпрэсіўныя дзеянні, пад тое здушэнне свабодаў, якое распачалося ў краіне яшчэ са жніўня, а фактычна яшчэ і раней, таму што і ўся кампанія леташняя прэзідэнцкая прайшла ў такім жа брутальным стылі. Спадар Александр, напрыканцы размовы, ось вы як палітычны аглядальнік назіраеце за ўсімі гэтымі дзеяннямі афіцыйнага Менску. Ці гэта палітычны хаос, ці яны рацыянальна ведаюць, якія яны план у дачыненні да захаду выконваюць? Бо часам, калі за гэтым назіраеш, то ніякім тлумачэнням рацыянальным для мяне асабіста гэта не паддаецца. Ну, яны не ведаюць іншых метадаў проста, таму што якая альтэрнатыва? Гэта выпусціць палітвязняў, гэта спыніць рэпрэсіі, гэта пакараць вінаватых у гэтых вось брутальных гвалтоўных дзеяннях і нарэшце правесці вольныя выбары. Вось які набор патрабаванняў. Натуральна, ў Мінску разумеюць, што калі гэта зрабіць, гэта ўсё капец сістэме. А сістэму страчваць свае месцы, сваю перспектыву і ўсё астатняе, свой дабрабыт, скажем так, яны не хочуць. І таму яны выбіраюць адну лінію, жорсткую лінію. Тым болей, што пратэсты здушылі страшнай цаной, але на сённяшні дзень здушылі. Іншая рэч, што незадаволенасць нікуды не падзелася, але улады думаюць вось у сваёй гэтай парадыгме, ага, калі мы праяўляем жорсткасць, цвёрдасць, такую ненахіляльнасць, як там кажуць, то гэта дае свой плён. Яны вось у гэтым ключы дзейнічаюць. Але тут той выпадак, канешне, калі яны пераходзяць ужо ўсе чырвоныя лініі, і яны кінулі пальчатку вялікай і моцнай міжнароднай супольнасці. Такую вайну, я думаю, немагчыма выйграць. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, быў маім і спадарства госцем на відэасувязі з Менска.